Ну, па-перше, я думаю, што нельга так казаць, вось ён не хоча быць палітычным вязнем, таму што ці ягоная справа мае палітычны матыў, ці не мае, і гэта не залежыць ад ягонага меркавання. То бок ён палітычны вязень, ці не, гэта проста факт. І па-другое, мы з ім абмяркоўвалі нейкія такія моманты, перспектывы на будучыню, і што азначаюць ягоныя словы пра тое, што ён не хоча быць палітычным вязнем. Я лічу, што гэта азначае, што ён не хоча падпадаць пад нейкія стэрэатыпы, як гэта ўжо было шмат разоў, калі чалавек займаўся нейкай дзейнасцю ў Беларусі, потым пападаў пад крымінальны пераслед, пападаў у турму, яго прызнавалі палітычным вязнем, потым ён з'язджаў некуды там у Польшу, і па сутнасці сваю дзейнасць ён пераставаў займацца гэтай дзейнасцю. Я лічу, што ягоныя словы пра тое, што ён не хоча быць палітычным вязнем, азначаюць, што ён не хоча падпадаць пад гэтыя стэрэатыпы і ісці тым жа самым шляхам.